А нам ужо ставяць у віну. Ну колькі ж ізноў пра вайну? Няўжо няма іншых падзей, цікавых для нашых людзей? Калі было тое, калі все раны даўно зажылі. А як можна тое забыць, калі кожны трэці ляжыць у маці зямельцы сырой, яе абаронца, герой, яны ў нябыт адышлі, каб мы сёння мірна жылі. А нам ужо ставяць у віну, што мы не забылі вайну. Расказваем внукам і дзецям пра страшныя дні ліхалецці, каб помнілі, не забывалі, каб мір на зямлі зберагалі. А дзе людзі памяць згубілі, ахвяр нявінных забылі. Вайна там зноў палыхае, і брат у брата страляе. Не можна без памяці жыць. Так можна і планету згубіць.